Сара прыціскаецца да яго грудзей, і Шмуль накрывае яе плячо рукой. Яго рука мелка дрыжыць, кантузіла, калі падрываў чыгунку, не паспеў адбегчы, як рванула. Добра выратавала канава. Ён з размаху зваліўся ў ваду, і яна сціпанула яго па вушах хвалямі. Вада змягчыла гук і удар выбуху, але і таго, што іначе ухапіла, каб ён не размаўляў 2 тыдні. А потым ужо мог размаўляць, ды не дужа хацелася. Так моўчкі прахадзіў 3 гады. Кантужаны жыт, і што з яго ўзяць? Ён апантана каваў, нажы, дэталі зброі, адліваў кулі, плавячы ў горані рэшткі свайго ішчога металу. Нават і срэбныя адліваў, разрабавалі царкву, пазнаходзілі куфры з посудам. Куды яго, толькі ў горад. Яны білі іх, як ваўкалакаў, і, здаецца, свянчоная рускімі папамі, схаваная ад камуністаў срэбра, дапамагала. Хутка немцы пачалі адыходзіць, злыя, як восы. Вёскі ўжо не палілі, няма было калі. Палілі ўсё, што не маглі забраць. Палова выжылых і так ужо жыла ў лесе, які дзіўным чынам праглынаў. Месціў іх усіх. Яму ўжо пачало здавацца, што звярнуліся тыя часы, калі старыя казалі, ніхто не садзіў ні збожжа, ні жыта, а толькі паляваў ды рыбаліў. Аднойчы яго адправілі на пасеку за мёдам. Стары Міхал жыў паасобку, і хутара таго пабойваліся. Нават і партызаны, якія ўсе былі з мясцовых, абыходзілі яго стараной. Казалі каўдун, чараўнік, стары воўх. Знаеце, з нячыстым, жыве з вужамі ды гадзюкамі, а сам перакідваецца апоўдачы ваўком на месяц. А бывае, скаціну дзярэ, ці дзічыну. Таму ў яго заўсёды мяса багата, і рыба сама яму ў сеткі плыве, але дапаможа ён толькі таму, каму сам вырашыць. Паглядзіць на чалавека, моўчкі махне галавой, і схаваецца ў сенках. Выйдзе з добрым кавалкам салёнага мяса ці рыбы, ці жбаном мёду, прадаць на кірмашы, многа не бярэ. Калі ёсць, дык пярсцёнкі, завушніцы, манеты, а калі няма, дык дасі і так, толькі калі ёсць, лепей яго не ашукваць. Тады той дар такім бокам выйдзе, што бяды не аберышся. Адна заможная жанчына прытварылася бяздомнай кабетай. Кажа: «Дай Хрыста раді чаго, за хату сроднікам заплаціць трэба». Ён усміхнуўся, вынес ёй усяго, і хлебу боханы, сала кавалак, і рыбы салёнай. Яна ледзь знесла. Прыходзіць у вёску, мамачкі, ратуйце, згарэла яе хата. Ад нас усяго села. У яе немцы на пастою жылі. Дык нейкі парубак гранату ўкінуў, і згарэла тая хата разам з немцамі. Таму міхасёвы падарункі сапраўды прыйшліся да пары. Пасялілася ў радзіны голая і босая, толькі што з боханам хлеба ды кавалкам сала. Ішоў ужо 43-й год, і сала яны пад'елі, і збожжа, і дзічыну пабілі ў лесе. Таму ён ішоў цяпер да хаты старога, як сапраўдная галота, прасіць Хрыста радзе, можа, дапаможа жыду. Калі падыходзіў да пасекі, раптам пачуў ціхія жаночыя спевы. Спыніўся, быццам бы яго штурханула ў грудзі. Думаў, звар'яцеў, ад голада мроецца. Ці зусім дах паехаў, узрадваўся, чуе яе голас. Ціхенька спявае калыханку пчолам. Толькі галасок на ідыш праносіцца над лесам, крадае травы. Не баіцца, спявае народнай мове, спадчыне дзядоў, на якой ёй ціхенька спяваў стары Саламон, калі яна ляжала ў маленькай люльцы ля яго ложку. Жанчына нарадзіла яе і памёрла. Ніхто не ведаў, ніхто яна, ніадкуль. Прыгожая, чорнавалосая, светлаглазая жанчына. На шыю яе вісеў цяжовы медальёнчык на зашмальцаваным снурку. Зорка Давіда. І таму Саламон, адзінокі як перст, вырашыў забраць дзіця. Дзіця вырасла, і цяпер спявае калыханкі яму, Шмуэлю. Знямела ён схаваўся за дрэвам. Нічога ёй не сказаў, бо яна тут у бяспецы. Як даведаецца, пойдзе за ім, тады ў атрадзе ён схлусіў, што ў старога нічога не было. Яго білі 2 дні, адлівалі вадою і зноў білі. Усе былі злыя, галодныя, на кім не вымесціць злову, як толькі не на жыдзе. Ён цярпеў, яму было ўсё роўна. Было нават радасна. Ён ведаў, ніхто не знойдзе яе на гэтым хутары. Ніхто не пакрыўдзіць яе, бо, пэўна, яе схаваў там сам пан Бог, бо ж яна была святая. Не такая, як ён. Яго рукі ў крыві не па локаць, па плечы. Ён па шыю стаіць у крыві, якая лілася з таго падарванага цягніка, які вёз людзей у Германію. Паехаў не па распісанню, не так, як ім данеслі. Дакладней, немцы спецыяльна пусцілі яго першым. Праедзе, значыць, за ім пойдзе другі з ваеннымі, якіх перабрасвалі на іншы участак, усмацоўвалі лінію фронту, бо рускія давілі шчыльна. Спачатку, як рускія сышлі, дык людзі радаваліся. Немцы разагналі калгасы, вярнулі зямлю, назначылі стараст, а потым пачалі ўзводзіць шыбеніцы, і людзі прыціхлі. Хадзілі, як самотныя цені, баючыся пазірнуць адно на другога. Праходзілі пад шыбеніцамі, нізка апусціўшы галовы. Неяк яны з хлопцамі знялі з шыбеніцы цела і ўскінулі паліцая ў форме.
Ішоў дождж. На вальніцах грукатала, цемра, ніхто іх не заўважыў. Цела яны пахавалі, а раніцой па той шыбеніцы расстралялі першых 10 прахожых. Целы валяліся і пухлі, з іх лілася вада. І народ праклінаў іх так, як не праклінаў нават і немцаў. Бо яны рабавалі не менш, калі не больш жорстка за іх. Ім жа трэба было неяк жыць. Трэба было змагацца, а народ, што народ? Мала хто рызыкне сваім жыццём сваіх дзяцей дзеля волі, якой яны ніколі не бачылі. Прызвычаіліся і пры немцах. Толькі галовы нахілялі ніжэй. А нехта і ўзнімаў, хадзіў горда панам, тыя, што пры новай уладзе дабылі назад тое, што дабрала старая, ці тыя, хто ні пры якай уладзе нічога не меў. Да таго ж немцы плацілі добра, за службу, за парадак. Праўда, паперкамі сваімі, затое сваі плацілі золатам, каб не чапалі. Ні адзін з той ранейшай галоты залаціўся ў паліцаях. Беглі ад рускіх у паліто, панамі, у шляпах з чамаданамі з'язджалі за нямецкім абозам. Далей на захад, тыя, хто паліў вёскі, хто рабаваў мястэчкі, хто складаў з голых жанчын і дзяцей у расстрэльныя ямы, даваў нядбайны залп па галовах, а потым засыпаў жывых зямлёй. І такое ён бачыў, чаго ён толькі не бачыў. Дрэнна, што яго бацькі ляжаць разам з забойцамі. У яго была мара выкапаць іх рукамі. Ён не мог уявіць, як лапаты ўдарыць у твар мёртвая маці. Ці адсячэ руку бацьку. Аддзеліў бы іх па костачцы ад патруля. Ён памята іх косткі на вубацах. Ні ўводны не памыліцца. Сара спіць у яго на руках. Ціха ўздыхае ў сне. Ён накрывае яе плячо рукой. Малёр у пагодах насупраць качаецца ў такт хадзе коняў і пільна пазірае на іх, дакладней на яе. Думае, што за прыгажуня едзе ў павозцы з такім гіцалем, абадраным, свярдзючым, як сабака. Няма калі было парацца ў лазні, чакаць, пакуль Міхал збярэ фурманку на кірмаш. Параход сыходзіў праз 2 дні, а ім трэба яшчэ дабрацца да Гданьску. У мірныя часы гэта не заняло б паўдні, а цяпер хто яго ведае. Можа, рэльсы падарваныя. Маёр усё глядзіць і глядзіць, не адводзіць вачэй. Яна спіць ціха, як дзіця. Нават пасапвае, і ён адчувае, як увільгатнілася яго кашуля пад яе ротам. Чорныя кудзеры валасоў выбіліся з-пад хусткі. Твар светлы, крыху пацалаваны сонцам. Шчокі ружовыя, бліскучая сукенка з парашутнага шоўку, прыкрытая паліто, перашытым з мехасёвай шынелі. Яшчэ з першай міравой. Май цёплы, а яна дрыжыць, худзенькая. Няма чаго было пад канец есці ў Міхала. Усё, што было, раздаў жыхрам пагарэлай вёскі, якія ціснуліся разам у нейкай дзівам захаваўшайся лазні. Тады ўжо ніхто не хаваўся, і жыды павылазілі. Колькі іх павыпаўзала, дзіва. Сінія, страшныя, падобныя на прывіду, дзе старыя, дзе дзеці не разбярэш. Паміралі прама на дарозе. Ішоў чалавек і ўпаў. Глядзі, каб 10 спыніўся. Ён спыняўся. Проста, каб адцягнуць у бок. Над усімі чытаў кадзіш. Малітву. Шма Ісраэль, Бог міласціў, і прысыпаў зямлёй, якую выдзіраў ножом з карэння. Карэнне пераплялося ў зямлі, якую ніхто не абрабляў, не касіў. Ён цалаваў зямлю, як грудзі жанчыны. Ціха, асцярожна, калі вяртаўся жывым з задання заўсёды. Такі ў яго быў рытуал. Ён забываў маліцца Адонаю, маліўся зямлі. Узнімаў пясок у далоні, асыпаў ім твар. Бо пясок быў цяпер яго богам. Ён прыгарнуў яго бацькоў. Маёр усё глядзіць, яго рука сціскае цёплае нагрэтае ложа нагану. Але ж маёр нічога не кажа, хоць і бачыць яго рух рукой. Разумее і незаўважна ківае. Маладзец жыт, барані сваю красуню. Дабраліся яны без прыгод. У Беластоку быў натоўп, усе ірваліся некуды, далей ад саветаў, якія былі цяпер, здаецца, усюды. Ды і край быў разрабаваны жудасна ўшчэнт. Даехалі добра, але ж без прыгод не атрымалася. У іх пакралі грошы. Засталася толькі торбачка з торы ў яе на шыі пад паліто. Як грошы выцягнулі, проста па-дурному. Яны паснулі на лаўцы, прысланюўшыся адно да аднаго. Дзень здабывалі білеты, здабылі на заўтра раніцой. Меркавалі спаць па чарзе і вось заснулі разам. Гіцелі прыгажуня. Добра, хоць яе не скралі. Калі ўбачылі, што нічога няма, яна нават не заплакала. Моўчкі глядзела на яго шырокімі вачыма. Яе вусны ўздрыгвалі, рука сціскала тору. Гэта не страшна. Нарэшце вымовіла яна. Не страшна, мы заробім. Мы знойдзем грошы. Аб чым яна казала, ён зразумеў. Ваенных вакол было шмат, усе галодныя па жанчынах. А яна была прыгожай. Уся проста пахла міхалавым мёдам, як і лея вясной у садзе. Калі ён пачуў гэта, ён усё для сябе вырашыў. Проста сказаў: будь тут, нікуды не сыходзь, калі што крычы, я недалёка. Знаёмага ўбачу. Пайду, можа, пазычу, у яго ёсць, я ведаю. Тады ён забіў упершыню. Ніяк на вайне. Па-сапраўднаму, як басяк. Выглядзеў на тоўпе багата апранутага чалавека, нейкага важнага, з выглядам чыноўніка, які, аглядаючыся, пералічваў паперу ў партманеце. Проста штурхануў яго плячом і ўсадзіў заточку ў бок. Той асеў ціха. Народ нічога не зразумеў, можа, галодны. І так ён прайшоў па вакзалу і сабраў 3 кашалі.
Двух забіў, адзін выцягнуў. Аднаго незаўважна стукнуў прыбіральні. Можа, адыдзе. Так што лічы, забіў аднаго, першага. Ён усё роўна быў здраднікам, суцешыў ён сябе. Адкуль у чалавека за вайну засталіся грошы, паліто. Пэўна, зняў з нейкага заможнага габрэя. Пэўна, да вайны быў такім жа гіцалем, як ён цяпер. Хутка ён вярнуўся, як абяцаў. Не прайшло і гадзіны. Яна сядзела, учапіўшыся рукамі ў тору. Маёр стаяў перад ёй, той ці іншы неістотна. Ён падышоў і моўчкі з размаху засадзіў яму ў вока. Той вохнуў, ухіляючыся. На яго адзенне брызнула кроў з разбітага кулаком брыва. Яго, не маёра. Запэцкала Сара хустку. На яго шкаўнеры, чорным зашмальцаваным, яна была нябачнай. Моўчкі ён узяў яе за руку. Ужо час, і яны пайшлі на поезд. Да абеду былі ўжо ў Гданьску, а ўвечары паселі на параход. Быццам нехта вёў яго, ішоў перад ім, раскідваючы перапоны. А можа, гэта была яе Тора, ці сама Данай, як Маісея вёў іх праз пустэльню яго пачарнелай душы. Ён ішоў і распавядаў ёй усё. Пра спаленыя вёскі, якія палілі з-за іх, пра падарваныя цягнікі, пра з'едзеныя да костак трупы таварышаў, калі яны месяц не маглі выйсці з засады, пра лагер дзяцей, у якіх немцы бралі кроў, некалькі халодных бракаў, якія яны адбілі ўжо напрыканцы, без дзяцей. Тыя ляжалі ціхія, як анёлкі з перарэзаным горлам. Немцы былі эканомныя, шкадавалі пулі. Шчыльна і акуратна зрабілі сваю працу. Ніхто не выжыў, ніводны. Над усімі чытаў кадзіш, над кожнай ямай чытаў. Яму мянушку такую далі равін. Як яму бачыць, і здасца яму, што прысыпанае, стане і чытае. Потым махнулі на яго рукой. Ён ішоў праз ноч з ёй. І яна ішла побач, гладзіла яго па галаве, выцірала твар хусткай, выбірала вошы, сама зусім не знімала хусціну. Хутка твар яе пакрыўся пылам і плямамі, і яна стала нагадваць старую. Але ж не ўмывалася, была такая ж брудная, як ён, бо маёраў вакол было шмат. Але цяпер на яе ніхто не глядзеў. Каму патрэбна старая, у якой не бачна твару. Прыехалі ў Хайфу, нацярпеліся бяды. А тут ізноў вайна. Пасля асады гораду прыйшлося далучыцца да Іругун. А потым ён не жадаў успамінаць. Яны ішлі бязладным натоўпам і па дарозе рабавалі вёскі, якія атрымоўвалася ўзяць. Арабы баяліся іх, беглі. І зноў усё тое ж, падарваныя гранатамі дзеці, кроў і гвалт. Але цяпер ён ужо быў вучоны, як яна. У адным з такіх бязладных нападаў яны аддзяліліся ад сваіх. Гэта было нескладана, іх ніхто не заўважыў. І вось яны зноў ідуць па пустэльні, сапраўдныя. На яе галаве няма хусціны, надзета вайсковая кепка. Касынкай абкручана шыя, закрыты рот ад пяску. Кепку ён аддаў ёй сваю. Сам апрануў нейкую феску, зняў з забітага пры дарозе. Абтрос ад пылу, крыві на ёй амаль не было. Нават і няблага і зручна. У фесцы ён нагадваў філаха, а гэта было небяспечна. Але ж што было рабіць? Іншага ўбору не было. Да наступнага цела, можа, пашанцую, і гэта будзе свой. У капелюшы. Так ён жартаваў і ішоў, кульгаючы на адну нагу, якая гарэла ўсё мацней і мацней. Пэўна, у яго пачынаўся Антонаў агонь. Яго калаціла, кідала то ў жар, то ў холад. А потым яны ўбачылі касцёр, ля якога сядзелі двое. Двое гэта не страшна, падумаў ён, сціскаючы ў кішэні нож. Да таго ж людзі выглядалі мірна. Адзін еўрапеец, другі, дакладна не араб, хоць валасы зацягнутыя арафаткай. «Дапамажыце!» Раптам крыкнула яна, апярэдзіўшы яго. Высокі светлавалосы мужчына ўзняўся і пазірнуў цебру, з якой да яго дляцеў яе голас.